Путін мае аднолькавыя мэты і ва ўкраіне, і ў Беларусі. Ён не глядзіць на нашы краіны як незалежныя, свабодныя, самадастатковыя. Для яго гэта тэрыторыя, на якой мусіць дамінаваць рускі свет. Для рэалізацыі сваёй мэты Путін абраў розныя стратэгіі. Ва ўкраіне адкрытая ваенная агрэсія. Беларусь – паглынанне праз паўзучую анексію. Якія прыкметы, што план Пуціна рэалізуецца? Сённяшняя Беларусь мае 100% залежнасць ад расійскіх энерганосьбітаў. Гэта значыць, няма энергетычнай бяспекі. Па-другое, калі правіцель нават па паездках у Афрыку кансультуецца з Пуціным, значыць, не існуе самастойнай незалежнай палітыкі. Трэцяе, калі Пуцін у адпаведнасці з дамовай атрымоўвае права ўводзіць свае войскі ў Беларусь, значыць, ён вызначае, каму тут правіць і на якіх умовах. Што ў такіх умовах рабіць самім беларусам? Пазбавіцца ад ілюзій, што можа нас пранясе. Для Пуціна мы тэрыторыя закопанай вайны з Захадам, у якія Крэмль будзе заганяць беларусаў разам з буратамі ды інгушамі. Па-другое, патрэбна пазбавіцца ад стратэгіі «Мая хата з краю». Прыйдуць і за вамі. Пра гэта сведчыць досвед не толькі Беларусі. Калі вы пазбавіцеся першага і другога, вы будзеце гатовыя штодня рабіць нешта сваё, што прыбліжае перамены. А галоўныя накірункі для дэмакратычных сілаў – гэта наступнае. Першае. Дэлегітымізацыя дыктатуры. Подпіс Лукашенка патрэбна абнуліць. Без гэтага не вярнуць Беларусь. Па-другое, умацаванне суб'ектнасці дэмакратычных сілаў. Трэцяе, стварэнне шырокай міжнароднай кааліцыі па Беларусі. Чацвёртае, зрабіць міжнародна прызнаны нейтралітэт Беларусі часткай постваеннага пагаднення па ўкраіне. Гэты пункт, дарэчы, для дыскусіі. Беларусь і яе грамадзяне дастойныя лепшыя.